780 тысяч тонн збожжа. Столькі сёлета важыць каравай прыдзівінскага краю. Для паўночнага рэгіёну гэта даволі недрэнны вынік, улічваючы анамаліі надвор'я, якія не спрыялі аграрыям падчас уборачнай. У цэлым сельскагаспадарчы сезон стаў не самым эфектыўным не толькі для Віцебшчыны, але і для ўсёй краіны. За моцнай спякоты і засухі пацярпелі ўсе рэгіёны. У выніку уборачная плошча збожжавых у рэспубліцы скарацілася больш як на 70 тысяч гектараў у параўнанні з мінулым годам. Асноўнае памяншэнне, амаль на 45 тысяч гектараў, адбылося менавіта па Віцебскай вобласці. Наогул, сёлета жніво ў паўночным рэгіёне стартавала раней, чым звычайна. Аграрыі выйшлі ў палі ў сярэдзіне ліпеня, бо да таго часу ўжо паспеў ураджай хлебнай нівы. Хлебаробы ўбіралі рапс, збожжавыя і зернебабовыя культуры на плошчу 400 тысяч гектараў. Добрыя вынікі падчас кампаніі дэманстравала адна з вядучых гаспадарак Віцебскага раёна, філіял сельскагаспадарчая вытворчасць «Мазалавагаз». Работнікі прадпрыемства ў ліку першых сабралі ўраджай збожжавых і азімага рапсу са сваіх плошчаў. Нягледзячы на прыродна-кліматычныя асаблівасці, зрабіць гэта ім удалося да 1 жніўня. Дарэчы, «Мазалавагаз» штогод дэманструе высокія паказчыкі на уборачнай. У лідарах і ў гэты раз. У перадавіках таксама Віцебская бройлерная птушкафабрыка, Шайцерава Верхнядзвінскага раёна, Гараны Аграполацкага раёна, Талачынскі кансервовы завод, Кацілы Аграпастаўскага раёна, Агракамбінат Юбілейны і Ларынаўка Аршанскага раёна. Апошні рэгіён унёс асабліва вялікі ўклад у фарміраванне прыдзівінскага каравая. Аршанскія хлебаробы пераадолелі 100-тысячны рубеж па намалоце. Гэтай планкі амаль дасягнулі і віцебскія аграрыі. У цэлым жа большую палову ўраджаю, звыш 430 тысяч тонн, сабралі аграпрамысловыя аб'яднанні. Усяго на хлебнай ніве ў вобласці працавалі звыш 1000 збожжаўборачных экіпажаў. Амаль 5-я частка з іх перасягнула 1000-ны намалот, а 2000-нікамі сталі каля 25 экіпажаў. Двое аграрыяў пераадолелі мяжу ў 3000 тонн збожжа. Гэта работнік Віцебскай бройлернай птушкафабрыкі Яўген Кухараў і спецыяліст Аршанскага камбіната хлебапрадуктаў Сяргей Грэкаў. Дарэчы, экіпаж апошняга стаў адзіным у вобласці, хто сабраў 1000 тонн рапсу. Работнік селекцыйна-гібрыднага цэнтра Задняпроўскі неаднойчы станавіўся лепшым на жніве. Напрыклад, 3 гады таму намалаціў рэкордны для вобласці аб'ём збожжа і тэхнічных культур у 7000 тонн. Я с 79-го года на комбайне. Это уже 40 лет. Старались, рано уставали, поздно ложились. И удалось так. Много, конечно, убрали, больше 500 гектар, но намолотили 1000. А вось абсалютны рэкорд на сёлетняй уборачнай устанавіў сямейны экіпаж лапцінскіх з Аршанскага раёна. Механізатары прадпрыемства «Межава Агра», сын і бацька Уладзіслаў і Валянцін, на працягу ўсяго жніва утрымлівалі лідарства і ўзначальвалі рэйтынгавую табліцу. Кожную наступную 1000 тонн збожжа яны намалочвалі першымі ў вобласці. На хлебнай ніве агратандэм працуе 4-й год. Па словах аграрыяў, да поспеху іх прывяла зладжанасць каманды і сучасная тэхніка, якая дазволіла ўбіраць ураджай хутка і якасна. Вместе мы 4-й сезон. Первый сезон отец был комбайнером, я помощником, а уже потом на следующий мы решили поменяться. Прошла уборочная туговато трошку, по погодным условиям, но так, как всегда, с утра до ночи. Дасягнулі поспеху гаспадаркі вобласці і ў вытворчасці алея насення рапсу. Валавы збор крыжакветных склаў звыш 100 тысяч тонн. Сярэдняя ўраджайнасць культуры налічвае амаль 14 цэнтнераў з гектара. Пры гэтым найбольшую мае азімы рапс у параўнанні з яравым. Озимый рапс более урожайный. Мы в этом году получили озимого рапса 37,9. В связи с тем, что у нас есть свой завод по переработке масла семян рапса, если смотреть по выходу масла, то озимый рапс дает больше выход масла по сравнению с яровым. Чацвёртую частку ад уборкі насення рапсу ў рэгіёне сфарміравалі Віцебскі, Аршанскі і Талачынскі раёны. Добрыя вынікі і ў вырошчванні лёну, стратэгічна важны і іміджавы для рэспублікі культуры. На тэрыторыі вобласці знаходзіцца адзіны ў краіне льнокамбінат, для якога вырабляецца і пастаўляецца льняная сыравіна. Падчас уборачнай перад гаспадаркамі Віцебшчыны стаяла адзіная задача – павысіць якасць і колькасць ільнавалакна і пры гэтым знізіць яго сабекошт. Каб дабіцца пастаўленай мэты, прадпрыемствы
рэгіёна прыклалі максімум намаганняў. У параўнанні з мінулым сезонам яны практычна ўдвая павялічылі тэмпы ўборачных работ на прасаванні і звозцы. Прыкметна больш нарыхтавалі льнотрасты, павялічыўшы паказчык да 18 тысяч тонн. Амаль палову гэтага сфарміраваў Дубровінскі льнозавод, дзе адзначаецца высокая якасць валакна. Вот это белорусский сорт «Дукат». Волокно 12 номера. Оно, вот посмотрите, вот такое маслянистое, прочное, тоненькие такие вот волокна. По прочности, вот, смотри, по прочности его вообще не порвать. Цвет, красивый цвет, тоненькое. Ну, вообще те качества, которые должны соответствовать вот это 12 номеру. Станоўчая тэндэнцыя намецілася і ў вытворчасці бульбы. У 2020-м аграрыі паўночнага рэгіёну сабралі 80 тысяч тонн клубняў. Большую частку ўбраў Талачынскі кансервавы завод. Прадпрыемства фарміруе 60% ад усяго валавога збору культуры ў вобласці і лічыцца абсалютным лідарам у краіне. Сёлета пад уборку звыш 800 гектараў. Поспех прыдзвінскіх аграрыяў на жніве 2021 году не выпадковы. За ім стаіць прафесіяналізм кадраў, найвышэйшая арганізацыя працы і высокопродукцийная техника. Нельзя сравнить нынешние погодные условия этого года с прошлым годом. На самом деле, прошлый год у нас был вообще практически одним из самых топовых таких урожайных и по сельхозпродукции растениеводства, и в целом по животноводству, по экспорту. Мы впервые в мире реализовали наши продукции на 5,8 миллиардов долларов США. Этот год, конечно, чуть-чуть послабее, но тем не менее, те люди, которые у нас работают на селе, в частности на Витебщине, они приложили максимум усилий для того, чтобы во всяком случае мы были с хлебом, с мясом, с молоком. Спрыяльнае надвор'е – гэта важны складнік паспяховага правядзення сельгаскампаніі для аграрыяў Віцебшчыны. Ён значна ўплывае на канчатковы вынік фарміравання ўраджаю. Рэкорд у гэтым плане вобласць паставіла 45 гадоў таму, калі валавы збор збожжа склаў без малога 1,5 мільён тонн. Пакуль да такой лічбы хлебаробы больш не набліжаліся. Сёння курс узяты на перабудову работы раслінаводчай галіны. Асноўная задача – перанесці пачатак уборачнай са жніўня на ліпень. Пры гэтым выключыць напластаванне сельскагаспадарчых работ, якое ўласціва толькі паўночнаму рэгіёну. Змяніць сітуацыю ў лепшы бок паспрабуюць максімальна павялічыўшы плошчы пад азімыя культуры – збожжавыя, крыжакветныя, рапс і свірэпіцу. Мы сейчас серьезно думаем над изменением посевных площадей по отдельным сельхозкультурам. Нужно обязательно уменьшить площадя под уборку зерновых с учетом приготовления кормов для животных. То есть уйти на зерносенаж, не дожидаться до взрывания зерна, досушивания зерна, далее размол, затраты, комбикорм. Это все очень долго, длительно и, наверное, для Витебщины вот в такие аномальные годы оно не свойственно. Поэтому мы готовим некоторые мероприятия для того, чтобы все-таки получить и больший гораздо объем, я переведу уже в целом, кормовых единиц с гектара площадей и разнести объем работы. Это позволит аграриям Витебщины иметь в итоге гораздо лучшие результаты. Зрабіць аграрную галіну прэстыжнай – адна з галоўных мэт для далейшага развіцця паўночнага рэгіёна. Новы падыход у сістэмы падрыхтоўкі кадраў для аграсектара, стварэнне належных умоў працы, павелічэнне заробку. Падтрымка людзей, якія працуюць на зямлі, будзе працягвацца.